Израиль и США потерпели фіяска ў вайне з Іранам. Гэтак Лукашенко заявіў журналістам дзяржаўных медыяў падчас працоўнай паездкі на Магілёўшчыну. Менск, паводле яго, займае чалавечую пазіцыю і дапамагае Тегерану гуманітарна. Мы не ввязываемся в эту войну. Я не хочу навязать своей стране, вам, какие-то проблемы. Там американцы с евреями уже себе столько проблем создали, разбомбили эту Газу. Выказаўся Лукашенко і пра перамовы са Злучанымі Штатамі. Ён прызнаў, што ў дыялогу з Вашынгтонам на парадку дня цяпер каля 10 пытанняў. Ад эканамічных санкцыяў да лёсу палітвязняў, якіх патрабуюць вызваліць Злучаныя Штаты Амерыкі. Вы хотите освободить тех, кого вы когда-то наняли, чтобы нас свергнуть. Но это так. Ну что, будем на этом жить? Время меняется, жить-то надо. И вопрос же не во мне, а вопрос в стране. Посадим. Как только букву закона приступили, как ко всем. Те, кто нам не нужен, или будут сидеть, или вы в Америку их заберете. Совсем откровенно. Яшчэ адна частка выступу была адрасаваная непасрэдным суседзям – Украіне, Польшчы і краінам Балтыі. Каментуючы заявы Кіева аб тым, што расійскі ракетны комплекс «Арэшнік» ёсць законнай цэллю для удараў, Лукашенко перайшоў да прамых пагрозаў. Нам надо защитить свою страну. А чтобы не бахнул «Орешник», вы к нам не лезьте. Ни с Украины, ни с Польши, ни с Литвы, ни с Латвии. Давайте по-человечески решать вопрос. Дзейны кіраўнік рэжыму параіў суседзям не вякаць і заявіў, што можа даць ваенны адказ на адлегласці да 200 кіламетраў у любы бок. Андрей Сульжыц, Белсат. Што ж, абмяркуем гэтыя заявы з Юрыем Дракахрустам, палітычным аглядальнікам Радыё Свабода, які на сувязі з нашай студыі. Вітаем вас, спадар Юрый. Добрый вечер, прывітанне вам і прывітанне вашим гледачам. Сёння Лукашенко, кажучы пра дыялог з США, згадаў і палітвязняў, і фактычна гэта пацвердзіла, што рыхтуецца новае вызваленне ў абмен на паслабленне санкцыяў. Але, на мой погляд, у нейкай незвыклай форме ён выказваўся і нібыта нават крышачку апраўдваўся за тое, што мусіць выпусціць гэтых людзей на свабоду. Згадаў, што калі захочуць застануцца ў дома, а калі нет, то паедуць у Злучаныя Штаты, калі нам не патрэбныя будуць вось такім чынам. Пра што ўсё гэта кажа? Па-першае, пра такі выбар рыторыкі, а па-другое, ці нам чакаць, вашу думку, вывазу гэтых людзей за мяжу, як раней, або ўсё ж такі Злучаныя Штаты маглі націснуць, каб пакінуць людзей у дома, бо пра гэта шмат казалі дэмакратычныя сілы. Ну, вы маете на увазе, это самый цікавый фрагмент вот в его сённяшнім заяве. Это тое, што ён даў зразумець, што, ну, прынамсі, магчыма, што людзі застануцца ў Беларусі, што іх не будуць прымусова выправажваць, як это было раней. Ён, дарэчы, як бы насамрэч таксама агучыў, чаму ён іх выправажваў раней, вот як на мой погляд, калі ён сказаў, што ну так вы ж іх нанялі. Вот ён успрымае палітвязняў, ён успрымае тых, каго ён пасадзіў за 20-й год, як бы наймітаў Злучаных Штатаў, і вот я вам іх выдаю. Я вам их выдаю, як замежных агентаў. Такая ў яго была логіка, таму што варта прыгадаць, што ён вызваляў і іншых людзей не па просьбе Злучаных Штатаў. І некаторых, як мы памятаем, вот і, напрыклад, у мінулым годзе на 17 верасня людзей вызвалялі, но не высылалі. Але за іх не прасілі амерыканцы. А за каго амерыканцы прасілі, он высылаў усіх. Але, магчыма, вот цяперашняя его заява, это такі намёк, што, ну, як вы сказали, можа прымусілі, можа дамовіліся, можа, як бы, штосьці паабяцалі, он кажа, 10 пунктаў там. Так што не выключана, што, ну, прынамсі, некаторых з тых, каго вызваляць, вот, все чакаюць, што прыедзе Джон Коул, пасля яго прыезду будзе вызваленне, магчыма, некаторых, а можа і ўсіх, пакінуць Беларусь, ім дадуць магчымасць застацца ў Беларусі. Так што вот я бы сказаў, што вот этот фрагмент быў важны в ягонай сённяшняй прамове. Разам з тым, спадар Юры, у прамове Лукашэнкі былі свайго кшталту супярэчнасці. Ён як бы сам сабе супярэчыў, сказаў, што вось людзі, можа, захочуць застацца, а потым, вось я тут цытую, ён сказаў, тыя, хто нам не патрэбныя, альбо будуць сядзець, альбо вы ў Амерыку забярыце іх.
гэта одна супярэчнасць, другая. Ён казаў зноў пра тое, што, маўляў, палітвязні парушылі закон, яны павінны жыць у рамках дзейнага правовага поля. І ў тым самым спічы ён гаворыць пра тое, што я буду дзейнічаць у рэжыме не да законаў, што заканадаўства мне на гэта ўсё напляваць, таму што калі вы 20-й год будете паўтараць, я буду вось так актыўнічаць. Ці ў гэтым кантэксце ёсць сэнс сур'ёзна ўспрымаць слова Лукашэнкі, калі ён сам сябе праз адзін сказ зняпраўджвае? Ну, и, видите, я не адвокат Лукашенки, но насамрэч, скажем, тое, што не да законаў, ён казаў, што калі паўторыцца 20-й год, то тады будзе не да законаў. Тады мы будзем разбірацца як бы по-сур'ёзнаму, што называецца. Он не сказаў, што нам зараз не да законаў. Зараз, як бы, ён пра гэта не казаў. А што тычыцца вот таго, што там ён казаў, што ну, мы можам як бы і іх пакінуць, але з іншага боку, калі яны будуць парушаць ужо вызваленыя, вот тут будуць парушаць, то тады мы іх ужо вам як бы выганем іх. Ну, тут такой ўжо прамой супярэчнасці няма. Он сказаў, мы можам вызваліць, но калі яны пасля вызвалення будуць парушаць нашы законы, мы іх тады дакладна як бы вышлем з краіны. Но, але я еще раз скажу, это пэўны намек на то, што магчыма, прынамсі, кагосьці пакінуць. Таму што раней як бы ён пра это ввогуле нічога не казаў. Он казаў, ну так, нас вот амерыканцы просяць, мы вызваляем, все, кропка. Куды вызваляем, як вызваляем. Ён раней вот эту тэму як бы выправажвання просто не кранаў, а зараз крануў. Што можа азначаць нейкую новую палітыку, нейкі зрух. Дарэчы, таксама азначае прызнанне ў беззаконні, бо немагчыма дэпартаваць юрыдычна так грамадзянаў Беларусі. Так, яшчэ адзін момант, які кінуўся ў вочы, это тое, што Лукашенка, згадваючы перамовы са Злучанымі Штатамі, значыў, што не вядзецца пра Расею і пра Кітай, пра дачыненні з імі. Уласна, навошта гэты тэзіс так быў важны Лукашэнку, навошта ён яго падкрэсліў? Ну, он его весь час подкресливая. Важно ему тому, что, принамсі, Москву, Китай, может, меньше это турбуе, а вот Москву турбуе. Тое, что вот этой перамовы Лукашенки с Злучанымі Штатамі, Москва, як бы, в принципе, не тое, что катэгарычна супраць іх, но у іх ёсць пэўныя перасцярогі наконт таго, што як бы гэтыя перамовы не перараслі в, ну, скажем так, некую здраду, в адыход ад России. Их это турбуе, их заўсёды это турбавала. Вось, і пра гэта сведчыць вось тое, што было ў лютым, это так бы залп прапагандысцкі, і СВР, і два дыпламаты расійскія высокопоставленыя. Так пальчиком покивали, что, глядите, там, аккуратнее с этими американцами. Это не то, что было сказано, что не треба, но просто вот будьте с ними аккуратнее. Так само тады гучало, что, глядите, они там, может, вам изноў 20-й год зладзяць. Ну и Лукашенко черговый раз сказал, не, мы як бы мы не здраджваем России, мы ввогуле адносіны наши з Россией и не абмяркоўваем з американцами. Ну, это такая, так бы мовіць, як бы гіпнатызаванне расійскіх дэманаў, расійскіх страхаў. Уж наколькі яны гіпнатызуюцца, это пытанне складанае, ну, спрабуе, гіпнатызуе. Знаходзячыся сёння каля кароўніка, Лукашенко разважаў сапраўды на вельмі шырокі дыяпазон тэмаў. Закранаў таксама і эканамічнае пытанне ў Беларусі, пытанне заробкаў. І тое, на што я звярнуў увагу, гэта вось такога кшталту фраза, працытую: «Мы жывем нядрэнна, можа не так, як усе хочуць, але нядрэнна. Дай Бог, каб не было горш». Падаецца, Лукашенко, асабліва пасля 20-го году, не першы раз такія пасажы выдае. Ці гэта азначае, што ён зракаецца нейкіх амбіцыяў, каб палепшыць становішча эканамічнае ў краіне і вось, ну, проста як бы не ставіць сабе нейкіх амбітных задачаў? Ну, видите, я думаю, что он адчувае, что ситуация довольно такая неустойливая, хисткая. Она может поменяться от
самых розных чыннікаў. Ну вот зараз, напрыклад, пачалася вайна, пайшлі вверх цэны, напрыклад, на нафту. А это таксама на ўсё ўплывае, на Беларусь уплывае. А Лукашенко-то это абсолютно ніяк не кантралюе. Ну вот это как бы знешні шок. Шмат чаго яшчэ ўплывае. Хаця, калі, ведаеце, калі глядзець, ну, вот па як бы, прынамсі некаторых паказніках, то, ну, яны не самыя горшыя. Напрыклад, вот, калі браць, напрыклад, па заробках, я вот глядзеў, вывучаў, вот калі мераць у далярах, напрыканцы 24-го году заробак быў 649 даляраў, а напрыканцы 25-го году 917, на 40% рост. Ну, это не самое горшае. Іншая справа, што, магчыма, вот это напампоўванне заробкаў, яно, як бы сказаць, это свята можа скончыцца па самых розных прычынах. Вот, но пакуль сітуацыя, ну, не такая крытычная, як магла бы быць. Магчыма, якой будзе, магчыма, ён штосьці ведае. Ну, напрыклад, там ёсць пэўныя праблемы і з, напрыклад, гандлем з Расіяй, там з пастаўкамі ў Расію. І, магчыма, ён таксама ў дадзеным выпадку, што называецца, гіпнатызуе, зачароўвае, ну, як бы будучыню, вот каб не сурочыць, каб не сказаць, што у нас все добра, а заўтра оно все абрынецца. Вось. Хаця, ну, вот я вам назваў парочку лічбаў, так сказать, якія не сведчаць пра тое, што вот катастрофа ўжо ёсць. Ну вот не. Ну і адметна таксама хацела б перайсці да тэмы арэшніка, які згадаў Лукашенка і тонка намякнуў, напэўна, на сістэму паланез, бо казаў пра радыяс 70 і 200 кіламетраў. І такім чынам чарговы раз пачаў пужаць суседзяў, але, ну, маё пытанне, чаму менавіта цяпер ён пачаў пужаць суседзяў, прыгадваць рыторыку Украіны пра законныя цэлі. Ці гэта такі метад перад перамовамі таксама паказаць Злучаным Штатам, што мы можам быць небяспечнымі, але, ну, вось можна з намі дамовіцца, выгандліваць сабе больш? Ну, ведаеце, я думаю, што это просто хутчэй адказ Украіне на заявы Зеленскага, які вось сказаў сапраўды пра тое, што арэшнік можа быць мэтай, пра тое, што украінская палітыка мяняецца, і адно з абгрунтаванняў гэтага это быў якраз арэшнік. Вось. Але сказаць, што вот тое, што ён назваў, это такая ўжо вялікая пагроза, мне цяжка сказаць. І я, дарэчы, не вот такая па-свойму дзіўная сітуацыя, што ўсё ж такі арэшнік, ён як бы накіраваны, ён разлічаны в асноўным ці, а можа быць толькі выключна на краіны Еўразвязу, на краіны НАТО. Таму што это ракеты сярэдняй далёкасці. І імі біць блізка не мае сэнсу. Ну, в прынцыпе, арэшнік б'е 700 і далей кіламетраў. Так это амаль вся Украина. Ну, это, прынамсі, пол Украины, якая прилягае да Беларусі. То есть, нават пры жаданні, ну, арэшнік это не тая зброя, якую мэтазгодна, якіх бы то не было умовах ужываць адносна Украіны. А што тычыцца Европы, то такая цікавая рэч. Вот я, дарэчы, сам высвятляў. Справа ў тым, што яшчэ ў 24 году, калі прымалася рашэнне, што вот мы паставім арэшнік, тады ж Лукашенко тлумачыў, што амерыканцы ў 24 годзе вырашылі, што ў 26 годзе яны паставяць ракеты сярэдняй дальнасці ў Нямецчыне, а вот мы з Расіяй дадзім ім адказ. То есть Лукашенко сам признавал про то, что это все размовы, что мы там обороняемся. Это зусім ни при чем. Он фактично признал, что это великие геополитичные шахматы поміж Россией и Америкой. Бо и американские ракеты средней дальности у Нямецчине, калі яны з'явяцца, ну их мэта не Беларусь. Беларусям не цікава. Але што цікава, я высвятляў, дарэчы, глядзеў, а вот 26-й год уже пришел, так американцы размещают ракеты. Такое ўражанне, что они не спешаются. То есть атрымалася так, что
беларуска-расійская рэакцыя апярэдзіла стымул. Американских ракет нема, и неведомо, их збираются ставить ці не. А Орешник уже привезли. Мы готовы вам дать отпор. На что отпор? Но паколькі американцы абсолютно спокойны, то, магчыма, они не ўспрымаюць Орешник такой уже великой погрозой. Гаспадар Юрый, У новой ситуации. В дзякуй 24-м вялікі. годзе президентом США был Байден, як я нагадаю, а зараз президент Трамп. І, магчыма, он зусім інакш на это ўсё глядзіць. Сітуацыя ў свеце сапраўды змяняецца дынамічна. Дзякуй вялікі, што далучыліся да нашага эфіру. З намі на сувязі быў палітычны аглядальнік радыё Свабода Юрый Дракахруст.